Ёсць месцы, дзе час нібыта спыняецца, дзе ў паветры жыве водар дрэва, а кожны прадмет дыхае гісторыяй. Тут кожная рэч не проста экспанат, а частка душы, якая памятае, як білася жыццё ў беларускай хаце. Тут пачынаецца наша памяць. Тут захавана тое, без чаго няма будучыні. Гэта беларуская хатка. Усё пачалося ў 2006 годзе, калі школа адзначала сваё стагоддзе. А ў 2021 годзе музей атрымаў афіцыйны статус і стаў сапраўдным цэнтрам беларускай культуры ў сценах школы. Наш музей – гэта вандроўка ў мінулае. Тут печ – сэрца хаты, ручнікі – памяць роду, а верацяно, дудкі і гліняныя збаны – жывыя сведкі жыцця продкаў. Больш за 300 экспанатаў сабралі настаўнікі, вучні і бацькі, каб адрадзіць тое, што было дорага кожнаму беларусу. Стваральнікі музея сцвярджаюць: задача сапраўднага настаўніка – выхаванне шчырых патрыётаў сваёй радзімы, якія будуць любіць свой народ і сваю культуру, а значыць, краіну і дзяржаву. А як можна любіць тое, што не ведаеш? Вось дзеля гэтага і задуманы наш музей.